Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. У эфіры выпуск пад нумарам 42 і недзе ў паралельным сусвеце ў гэтым выпуску я расказваю пра зусім іншую кнігу, пра фантастычны раман Дугласа Адамса «Аўтаспынам па галактыцы», але не, сённяшні выпуск незвычайны, бо ім я працягваю цыкл пад назвай «Сёлета», у якім расказваю пра творы беларускай літаратуры, якія сёлета святкуюць свой юбілей. Першы выпуск з гэтага цыклу вы можаце знайсці пад нумарам 25. Там я расказвала пра творы Якуба Коласа «На прасторах жыцця» і «Казкі жыцця», якія сёлета святкуюць сваё 95-годдзе. І столькі ж гадоў у гэтым годзе спаўняецца з выхаду наступнага героя нашага цыклу аповесці Міхася Зарэцкага «Голы звер», якая была надрукаваная ў 1926 годзе ў дзяржаўным выдавецтве Беларусі. Я была ў нацыянальнай бібліятэцы і патрымала ў руках гэтае танюткае сімпатычнае выданне, і, дарэчы, сам Зарэцкі сёлета таксама юбіляр. Ён нарадзіўся 20 лістапада 1901 года, і такім чынам у гэтым годзе спаўняецца 120 гадоў з дня яго нараджэння. Таму вы, магчыма, яшчэ пачуеце пра гэтага літаратара ў выпуску з іншага цыклу майго падкаста, які называецца «Асобы», дзе я больш падрабязна расказваю пра жыццё, пра творчасць пісьменнікаў. Ну а зараз мы пагаворым пра аповесць «Голы звер». Гэта твор вельмі караценькі, але вельмі наватарскі для свайго часу. І ўвогуле свой творчы шлях Зарэцкі пачынаў з так званай малой прозы, і ўжо ў гэтых невялічкіх паводле аб'ёму апавяданнях ён здолеў узнімаць сур'ёзныя тэмы. І можна сказаць, што пісанне такіх апавяданняў караценькіх для Зарэцкага было такой своеасаблівай трэніроўкай і генеральнай рэпетыцыяй вялікага спектаклю, якім у выніку сталі яго аповесці і раманы. Напрыклад, аповесць «Голы звер». Галоўны герой гэтага твора Віктар Яроцкі. І ў чым жа было наватарства Зарэцкага, як я сказала раней у гэтым творы? Ён зрабіў галоўным героем адмоўнага персанажа. Перад намі паўстае чалавек, які на шляху да сваёй мэты не бачыць абсалютна ніякіх перашкод. Ён, калі трэба, будзе махляваць, калі трэба, ён будзе падманваць, пойдзе на жульніцтва. І самае страшнае, што калі на ягоным шляху стае такая перашкода, як чалавек, Яроцкі можа дазволіць сабе скалечыць ягоны лёс, бо Яроцкага, акрамя яго, больш ніхто не цікавіць. І якая ж у Яроцкага мэта, для чаго ён усё гэта робіць? Усё вельмі проста, вельмі банальна. Гэта добрае, прыгожае жыццё з мінімумам напружання. І вось такі герой робіць гэты твор вельмі сучасным, хаця прайшло ўжо амаль 100 гадоў пасля напісання гэтага твора. Бо каму з нас часам не хацелася жыць так, каб не працаваць ці проста рабіць нешта з мінімальнымі высілкамі, і за гэта атрымліваць грошы. У наш час людзі гэта спрабуюць рабіць рознымі спосабамі, хтосьці гэта робіць больш легальна, хтосьці не вельмі, і ў часы Зарэцкага варыянтаў такіх не было. Увогуле варыянтаў было не так шмат. Напрыклад, там аккаунт тик-току, аккаунт у інстаграме ці канал на ютубе не створыш, таму заставалася, што рабіць, або красці, або нейкія іншыя спосабы махлярства выкарыстоўваць. Віктар Яроцкі акурат выбірае шлях махляра, які дае яму магчымасць прыгожа жыць, наколькі гэта ўвогуле было магчыма ў тыя часы. Гэта значыць проста траціць грошы, не думаць, колькі там яшчэ іх засталося, наведваць там розныя піцейныя установы і гэтак далей, і пляваць яму, што пра гэта думае грамадства. І ва ўсе часы, пакуль чалавек застаецца істотай сацыяльнай, будуць узнікаць гэтыя пытанні суадносіны чалавека і грамадства. Напрыклад, як жыць так, каб падтрымліваць асалоду ад жыцця самому, але пры гэтым не быць перашкодай для іншых. Але Яроцкі ўвогуле вырашыў на гэты конт абсалютна не парыцца. І ўжо ў першым апісанні Яроцкага, якое нам дае Зарэцкі ў першых радках аповесці, не відаць нічога асабліва прыемнага ў гэтым чалавеку. Смешна Яроцкаму, ну не стрымаць проста. Смех шалёнай вужакай абвівае нутро і ціснецца вон, каб рассыпацца ў рогат гуллівы. Я думаю, што наўрад ці вы будзеце апісваць смех чалавека, які вам прыемны, як шалёную вужаку. І перад тым, як мы вернемся да Яроцкага, да яго апісання, спачатку маё невялічкае лірычнае адхіленне. Вось акурат нядаўна я задумвалася і нават абмяркоўвала з некаторымі людзьмі на тэму таго, наколькі вакол нас шмат актыўных і дзейсных людзей, якія накіроўваюць сваю энергію не ў тое рэчышча, бо яны проста не маюць нейкіх інтэлектуальных магчымасцяў ці там нейкай колькасці ведаў пэўнай, каб рабіць нешта сапраўды значнае. Вось таму яны неяк распыляюць сваю энергію на рэчы, якія ім, магчыма, падаюцца важнымі, але яны ў сабе ніякай каштоўнасці не нясуць. І ў той час, як людзі, якія сапраўды валодаюць пэўнымі ведамі, маюць мноства задум, але ім папросту не хапае сіл, не хапае часу на іх рэалізацыю. І таму яны з зайздрасцю глядзяць на гэтых бадзёрых энергічных энерджайзераў.
Праўда, энерджайзеры таксама бываюць двух тыпаў, і першыя гэта даволі бяскрыўдныя, яны хочуць нешта рабіць у галіне культуры, напрыклад, яны імкнуцца да гэтага неяк, але проста не хапае ім неяк таленту, ведаў. І яны, напрыклад, займаюцца кампіляцыяй чужога кантэнту. Яны не нясуць у сабе ніякай шкоды, нават ёсць там пэўны адсотак карыснага ў іх дзеяннях, таму гэта такі бяскрыўдны тып. Другі ж тып, ён больш небяспечны, і да якога ў тым ліку адносіцца і галоўны герой гэтай аповесці Віктар Яроцкі. Гэта людзі, якія сваю энергію, яны маюць шмат энергіі, але сваю энергію яны накіроўваюць не ў тое рэчышча. І я не магу сказаць, што гэтыя людзі не маюць таленту. Яны маюць талент, падманваць людзей, махляваць гэта, вельмі няпростая справа, і гэта сапраўды талент, але нават сам Зарэцкі ў творы трошкі шкадуе свайго героя, што той траціць энергію на такія, не вельмі маральныя ўчынкі замест таго, каб рабіць нешта больш карыснае, прыемнае. Яроцкі ўладкоўваецца на працу ў крэдытнае таварыства, і там ён знаёміцца з яго старшынёй, са Шчупаком, і адразу пра сябе расказвае ўсё, нічога не хаваючы. Я таксама не маю ніякай спецыяльнасці, але я не бядую і не сохну. У мяне нейкі д'ябальскі спрыт да жыцця. Я ўмею здорава жыць. Але дзеля справядлівасці трэба адзначыць, што Яроцкаму, ў прынцыпе, нейкую спецыяльнасць мець і не трэба. Яму не трэба нідзе вучыцца, бо рэч, якая яго вядзе па жыцці, яна ўжо ў ім закладзеная. Гэта вось ягоны махлярскі талент, талент падпарадкоўвання сабе даверлівых людзей, напрыклад, такіх як Шчупак. І Шчупака мы таксама першы раз, як і Яроцкага, бачым у вельмі вызначальным апісанні, якое ў нас складзе пэўны вобраз гэтага чалавека. За сталом, упяўшы вочы ў паперы, мужчына чарнявы. Барада лапаткай, вусны чырвоненькім бантикам і вочы наіўна скруглёныя, нібы ў здзіўленні. Мы чытаем і разумеем, што наіўныя вочы гэта акурат тое, што трэба Яроцкаму, гэта новая выдатная ахвяра, і яшчэ адна наіўная ахвяра, якая ў творы сустрэнецца, гэта Лідачка. Гэта дзяўчына, якую Віктар упадабаў, і зразумела, што няма ў свеце таго, чаго б Яроцкі хацеў, але не мог дамагчыся, і таксама ў першым апісанні дзяўчыны мы бачым слова наіўны. Лідачка бегла паспешна па вуліцы, ёмка праціраючыся праз шчыльны натоўп падарожных, наіўна і задорна выкручваючы зграбнай фігуркай. Вось гэтыя два персанажы, Лідачка і Шчупак, яны не сталі перашкодамі на шляху Яроцкага, хутчэй наадварот, яны былі пэўнымі інструментамі ў дасягненні нейкіх мэтаў, і зразумела, Лідачка гэта такі аб'ект задавальнення фізічных патрэбаў, а Шчупак гэта чалавек, які мае пэўную пасаду, і ён стаў інструментам, які дапамагае ў махлярстве. Ясна, што для літаратуры ўвогуле героі і тэма асуджэння эгаістаў і індывідуалістаў не былі навінкай. Але чаму голы звер стаў вельмі значным творам на гэтую тэму? Таму што Зарэцкі не пайшоў па шляху многіх аўтараў, якія ўвогуле тыя часы займаліся проста бяздумным услаўленнем свайго часу, пісалі оды гэтаму часу. Зарэцкі вырашыў паказаць і адмоўныя бакі гэтага часу, і ён апісвае нам Яроцкага акурат носьбіта філасофіі эгаізму і геданізму. І ён, не саромеючыся, распавядае Шчупаку пра свае цёмныя справы. Ён мастацка расказваў. Ён умеў захапіць чалавека, умеў да болю напінаць струны яго пачуцця, іграў на іх смела, рашуча, як віртуоз. Ён адразу знаходзіў унутры чалавека інстынкты звярыныя і ўспарваў іх, узбіваў у бурна-шалёную пену, каб захлынула яна ўсё нутро, каб затапіла ўсё чалавечае. І, як мы бачым, гэта і адбылося са Шчупаком, які, слухаючы Яроцкага, ператвараўся нібыта ў іншага чалавека, і такім чынам Зарэцкі нам паказвае не толькі ўнутраны свет і тое, што рухала самім Яроцкім, а мы можам таксама зазірнуць і ў галаву да гэтых ягоных нібыта ахвяр, і тут я раблю двукосці, бо з гэтымі ахвярамі не ўсё так адназначна, бо Зарэцкі ён не займаецца толькі маральным асуджэннем Яроцкага. Ён таксама і з недаверам ставіцца да людзей, якія і давалі такім Яроцкім квітнець, яны станавіліся іх нібыта ахвярамі і іх падпітвалі. І тут усё вельмі проста, бо многія з такіх вось гэтых так званых ахвяр, яны проста разумелі, што самі яны ні на што не здольныя. Яны таксама, можа быць, хочуць жыць прыгожа, але у іх няма смеласці, каб прызнацца нават сабе ў гэтым, і тут знаходзіцца вось нейкі больш смелы, больш мужны чалавек, больш прабіўны, можа быць, які бярэ, так скажам, цябе на буксір, і чаму ж не скарыстацца такой магчымасцю. Таму мы не будзем адразу так бяздумна шкадаваць гэтых ахвяраў, зноў скажу гэта ў двукосці, падманутых вось Яроцкім. І як пісаў Пушкін, абмануць мяне не трудна, я сам абманвацца рад. І гэта акурат пра Шчупака. І таму ён, няхай і баючыся, Шчупак, ён усё ж палез у гэтую пастку, якую расставіў Яроцкім. І мы не можам сказаць, што ён не разумеў, што яго чакае. Гэта ўсё няпраўда. Ён усё выдатна разумеў. Ён разумеў, што дзеянні Яроцкага супрацьзаконныя.
Але ён разам з тым разумеў, што сам ён ніякімі асаблівымі здольнасцямі не валодае. І калі Яроцкі ў творы раіць яму змяніць прафесію з бухгалтарскай, можа, на якую-небудзь больш прэстыжную, больш прыбытковую, то Шчупак яму проста адказвае: «Што вы, за якую другую? Я калісьці ў дзяцінстве дудкі з вярбы рабіў, ды яшчэ з дзяхелю майстраваў спрытныя пырскаўкі. А больш спецыяльнасці ніякай не помню. Вось і вазьміся за якую працу». І калі перакласці гэта з такой зануднай адмазачнай мовы на беларускую, то гучыць гэта прыкладна так: я нічога не ўмею, вучыцца я нічому не збіраюся, няхай жыццё неяк цячэ само па сабе, я разам з ім, а там, можа быць, хто-небудзь знойдзецца больш спрытны, хто мяне падхопіць у сваю лодку. Але сам Шчупак ні ўменняў, ні смеласці, ні мужнасці там для нейкіх значных пераменаў у жыцці не мае. І таму мы лёгка можам правесці знак роўнасці паміж злачынцам і ахвярай. Магчыма, у іх ролі трошкі розныя, але людзі самі па сабе, ў прынцыпе, яны аднолькавыя. Яны мараць пра адно, праўда, што адзін умее гэтага дасягаць, а другі, не вельмі. І адзін з талентаў Яроцкага акурат заключаўся ў тым, каб вось гэту ўнутраную сутнасць людзей выкрываць. Як я ўжо зачытала ў адной з папярэдніх цытат, ён адразу лёгка вызначаў, хто вось з гэтых нясмелых у звычайных жыцці людзей стане яму добрым памочнікам. Ну а пакуль, у прынцыпе, існуюць такія вось памочнікі, будуць існаваць і такія яроцкія. Гэта вельмі зручны махлярскі сімбіёз. Таму абсалютна ніякай генетыкі, адмазак пра тое, што гэта проста Яроцкі вось такі чалавек ад прыроды, гэта ўсё лухта. Бо умовай да з'яўлення вось такіх людзей, як Яроцкі, з'яўляецца, ў прынцыпе, само грамадства, у якім куча такіх маральна неўстойлівых людзей, як Шчупак, якія гатовы Яроцкаму дапамагчы, калі яны самі пры гэтым застануцца ў шакаладзе. Мне, праўда, шкада, што ў творы сам Зарэцкі ўсё ж такі ў Яроцкім бачыць нейкую такую прыродную запраграмаванасць на гэтыя паводзіны, і тут з ім я не зусім згодная, бо такім чынам Яроцкага і ў іншых вось такіх людзей можна апраўдваць, маўляў, гэта проста як нейкае там пэўнае псіхічнае захворванне, з якім ты проста нічога не можаш зрабіць. Але, скажем так, я чытала мноства кніжак пра розныя псіхічныя захворванні, і вельмі малы адсотак чалавечых вось не самых добрых учынкаў зрабілі людзі ў нейкім такім нестабільным псіхічным стане. Большасць гэта абсалютна нармальныя, адэкватныя людзі, якія вось проста робяць дрэнныя рэчы, таму што ім так хочацца. І далей вось кароткае апісанне філасофіі жыцця Яроцкага ад яго самога, якое, у прынцыпе, нам многае пра яго кажа, як пра чалавека. Кажуць, так жыві, а не гэтак, тое рабі, а не гэта. Каму якое дзела? Хто мае права мной кіраваць? Я жыву так, як хачу. Я жыву так, як мне прыемна. Я хачу ўзяць ад жыцця ўсё, што мне ўцеху дае, асалоду. Якое мне дзела, што людзям дрэнна жывецца? Ха-ха. Каб не было дурняў, дык што б тады было рабіць разумнаму? Я хачу жыць, маё жыццё, толькі маё, мне дарагое. І я жыву, і ні да кога мне дзела няма. Сумленне, закон, ха-ха-ха. Гэта ж для дурняў, для асталопаў, для тых, хто сілы не мае ўзяць сваю долю. А я вышэй за ўсіх гэтых дрындушак. Я сам сабе пан. Мне здаецца, што ў гэтым апісанні нават можна пазнаць кагосьці знаёмых. Галоўнае, што не сябе, але зразумела, што Яроцкі такі не таму, што нейкая там прырода. Ён такі, бо яму такім быць зручна. І самае галоўнае, што яму ўсё гэта хочацца, яму хочацца такім быць, яму падабаецца такім быць. І так склалася, што яго маральныя устаноўкі проста сфарміраваліся ў пэўных умовах, і тут няма нічога прыроджанага. Проста сацыяльныя умовы сталі каталізатарам развіцця вось такога ўнутранага стану гэтага чалавека. Але вось калі Яроцкі размаўляў з Лідачкай, ён такіх спачатку брудных падрабязнасцяў пра сябе не расказваў. Ён ёй гаварыў абсалютна іншыя словы. Я научу вас, як знаходзіць сабе шчасце. Я научу вас, як шэрае нуднае жыццё можна аквяціць пастаяннай уцехай і радасцю. Я шчаслівы чалавек, Лідачка, моцны чалавек. Я знаю жыццё, я яго вывучу. І гэта вельмі прывабныя словы для маладой дзяўчыны ад такога сур'ёзнага, дарослага, прыгожага мужчыны, які жыццё ведае, ён ведае, чаго ён хоча, і ён гэтаму можа навучыць яе. І, магчыма, яна не ўсе ягоныя гэтыя палымяныя прамовы разумела, але яна адчувала, што ў іх ёсць нейкая такая прыемная таямніца, і таму гэтыя адносіны, у прынцыпе, ў творы, не самая цікавая яго частка, гэта проста ўсё вельмі банальна, просты сюжэт пра тое, як абаяльны галоўны герой такімі прыгожымі словамі спакушае маладзенькую наіўную дзяўчынку. Тут нічога новага ў гэтым. А вось наступная цытата нам паказвае яшчэ адзін бок асобы Яроцкага. Гэта жыццё. У жыцці трэба іграць, трэба змагацца. Каб жыць, трэба быць спрытным і разумным. Трэба рваць з-пад зубоў у людзей ласы кавалак і спажываць яго пад віск скавытання гэтых абдураных дурняў.
Гэта жыццёвы закон Віктара Яроцкага. Вось так атрымліваецца, што не проста жыць дзеля ўласнага задавальнення, але яшчэ і не даць зрабіць гэта іншым і вырываць апошняе ў іх з-пад носа. І атрымліваць асалоду ад таго, што ты робіш, і гэта многае гаворыць пра маральныя якасці Яроцкага. Бо адна справа, калі ты проста жывеш неяк ва ўласнае задавальненне, калі атрымліваеш асалоду ад жыцця рознымі спосабамі, але пры гэтым не перашкаджаеш неяк іншым людзям. Але Яроцкі адчувае радасць яшчэ ад таго, што ён мае нешта, але іншы гэтага не мае, бо ён скраў гэта ў яго. І гэта вельмі страшная рэч насамрэч. Задушыць грамадскія пачуцці, што тысячагоддзямі ўзгадаваліся ў арганізме чалавека, скінуць культуру і стаць голым зверам, які перагрызае горла такому ж, як ён, каб адабраць кавалак свежага крывавага мяса. Слухай, барада, і разумей вялікую мудрасць жыцця. Мне трэба задаволіць свае патрэбы. Мне трэба есці, піць, браць прыгожых дзяўчат. Людзі чамусьці зрабілі так, што ўсё гэта прадаецца за грошы. Значыць, мне трэба грошы. І ў выніку Шчупак паддаецца на ўсе гэтыя словы, няхай яны не самыя прыгожыя, але даволі моцныя і вельмі натхняльныя. І гэтыя словы яго проста спакушаюць. Які спрытны, які разумны гэты Яроцкі. Мабыць, сама доля паслала яго, каб падняць на ногі старога Шчупака. А колькі ў ім сілы, на яго смела можна пакласціся. Ён пераможа ўвесь свет, калі толькі захоча. Вунь ён які. Вочы якія сталёвыя, цвёрдыя, бровы насуплены, твар камень, гаворыць як, кожнае слова загад, кожнае слова закон. Але зразумела, што Яроцкі Шчупака ўспрымаць як роўнага не можа, бо Шчупак для яго нібыта раб, нібыта сабака, які будзе служыць і любіць безмоўна любоўю і выконваць усе твае загады. І тут у творы з'яўляецца яшчэ адзін персанаж, гэта Горскі, працаўнік палітасветы. Яго ты не можаш падмануць так проста, ён выдатна разумее, што сябе ўяўляе Яроцкі, які ён чалавек, і Горскі спрабуе гэта давесці лідачцы, у якую ён закаханы. Вас захапіў яго бляск, вас інтрыгуе яго незвычайнасць, арыгінальнасць. Гэта надворнае ўсё, гэта штукарства, ігра артыстычная. О, ён куды прасцейшы, ён зусім просты, звычайны. Такіх, на жаль, яшчэ нямала ёсць. Іх усюды можна сустрэць, толькі ў вопратках розных. Грамадства з імі змагаецца, бо яны яго ворагі. Яны сваім звярыным індывідуалізмам падрываюць калектыўную злучнасць грамадства, дапамагаюць развіццю антыграмадскіх інстынктаў. Гэта дэфектыўныя вырадкі чалавецтва. Гэта законны плод буржуазнага ладу. Гэта яго спадчына нам, падарунак. Але калі лідачка і больш простыя словы Яроцкага не вельмі разумела, то куды ўжо ёй тут зразумець пра буржуазны лад, які апісвае Горскі, і зразумела, што такое маралізатарства не працуе на карысць Горскаму. Бо калі дзіцёнак нашкодзіў, то апошняе, што могуць зрабіць бацькі, гэта неяк так сур'ёзна па-даросламу з ім паразмаўляць, нейкія натацыі чытаць. Гэта ўсё будзе прапушчана міма вушэй, і вось Яроцкіх таксама гэтай казённай мовай не перамагчы. Але потым надыходзіць час Яроцкаму прызнацца ў сваёй сутнасці і лідачцы, бо ён яе ўжо дамогся, няма сэнсу хавацца, і наадварот ён шукае такую жанчыну, якая зразумее, які ён ёсць, якая прыме яго такім. І атрымліваецца такая своеасаблівая споведь, у якой мы упэўніваемся, што Віктар пра сябе ўсё выдатна разумее. Я злачынец, я прахвост, я чалавек, які згубіў усё чалавечае, я злодзей, я распуснік, я звер. Мне месца ў турме, на катарзе. Я вораг чалавецтва. Такіх, як я, зніштажаюць. І зніштожыць мяне, я чую, хутка прыйдзе мой час, ён набліжаецца. І трэба памятаць, што заўсёды ў падобных сітуацыях прыходзіць расплата, і няхай яна будзе не з боку ўладаў, якія могуць проста дзесяцігоддзямі не выкрываць нейкія злачынныя махінацыі, але ты сам сябе загоніш у яшчэ большую пастку, і гэта пачынае адбывацца і з Віктарам, тут проста кананічнае злачынства і пакаранне. А Яроцкаму дзень. Яшчэ новы прыступ напорнай трывогі, новы наплыў цвярозых назоллівых думак. Ну і ясна, што нават больш слабога духам Шчупака таксама накрываюць падобныя думкі, калі ён пачынае ўяўляць, што яго чакае вось праз тое, што ўвязаўся ў махлярства разам з Яроцкім. І гэты твор сімвалічна заканчваецца ў стылі казак жыцця Якуба Коласа. Там Зарэцкі расказвае казку пра маладую бярозку, якая расла ў лесе на бураломе, і камель яе хаваўся сярод гнілых паваленых дрэў. А бярозка марыла выцягнуцца ўверх, каб вось падалей ад гэтага смуроду, каб вырвацца неяк з гэтага гнілля. А што ж было далей у гэтай казцы, вы даведаецеся, калі дойдзеце да канца аповесці «Голы звера». Я спадзяюся, што я зацікавіла вас неяк да яе прачытання. І калі падвесці нейкі лагічны вынік, то мне хочацца тут даць цытату даследчыка Міхася Мушынскага. Сіла Яроцкіх не ў іх саміх, а ў тым асяроддзі, у якім яны існуюць, у той маральнай падтрымцы, якую ім аказваюць Шчупакі, лідачкі.
Вось гэты перанос цэнтра цяжару з павярхоўнага маралізатарства, з адкрытага выкрыцця адмоўнага героя на даследаванне сацыяльна-псіхалагічных умоў, якія спараджалі гэтых герою, якраз і робіць аповесць «Голы звер» змястоўным мастацкім творам. Такім чынам, перад тым, як абвінавачваць нейкага чалавека, проста паглядзіце на тыя умовы, у якіх ён вырас, у якіх ён існуе, і, магчыма, вам многае стане больш зразумелым пра гэтага чалавека. І вось такі атрымаўся новы выпуск цыклу сёлета, а ў наступным выпуску з гэтага цыклу мы пагаворым пра больш сучасны твор, якому сёлета спаўняецца ўсяго толькі 55 гадоў. Гэта амаль навіначка, свежачок. Ну а на гэтым я сёння развітваюся. З вамі была Наста і падкаст «Белліт». Да сустрэчы!